Вучні сёмай гімназіі аздобілі мерапрыемства канцэртнымі нумарамі і нібы эстафетную палачку стараліся перадаць узнёслы настрой гасцям. На пачатку Людміла Кахановская, удзельніца шостага усебеларускага народнага сходу, распавяла прысутным пра тую стваральную атмасферу, якая аб'ядноўвала ўсіх дэлегатаў падчас работы форуму і, зразумела, не магла не спыніцца на тых асноўных палажэннях рэзалюцыі, якія ў першую чаргу тычацца сацыяльнай сферы. На сустрэчу ў сёмую гімназію былі запрошаны педагогі раёна ва ўзросце да 35 год. Хтосьці з іх толькі-толькі робіць самастойныя крокі ў прафесію, а нехта ўжо мае і колькі год сямейнага стажу. Адны пасля вучобы вярнуліся на сваю малую радзіму, іншыя менавіта ў маладзечанскім рэгіёне атрымалі сваё першае месца работы. Што хвалюе моладзь у першую чаргу, дык гэта магчымасць займець уласны дах над галавой. Таму што, як напаўжартам, напаўсур'ёз заўважыў адзін з педагогаў, зарплаты настаўніка хопіць на пэўныя надзённыя патрэбы і адпачынак. А вось каб стаць гаспадаром сваёй кватэры ці дома, тут без канкрэтнай падтрымкі дзяржавы абысціся немагчыма. Хотелось бы иметь льготы на строительство жилья, ну и также, чтобы статус молодого специалиста, возможно, продлили до 3 лет и поддерживали его. Хочу сказать, что лично в моем случае при поддержке профсоюза работников образования и науки и управления по образованию Молодечненского районного исполнительного комитета был решен жилищный вопрос, и мне, как молодой семье, молодому специалисту, было предоставлено арендное жилье. Так как еще как я являюсь координатором молодежного парламента города Молодечно при Молодечненском районном совете депутатов, молодежь сейчас волнует также вопрос самореализации и досуга в свое свободное время, как они могут себя занять, как могут реализовать и сделать наш город еще лучше. То, что волнует нынешнюю молодежь, это жилье и зарплата, естественно. Вот, поэтому, соответственно, хоть я и читал проект резолюции, я слышал, что собираются давать льготные кредиты молодым специалистам на постройку жилья или на съем жилья. Ну, то есть для того, чтобы, соответственно, было где жить, как молодому, да. Вот, и я хочу в нашем районе тоже проводить работу с новым поколением педагогов для того, чтобы до них донести то, что самое важное два вопроса по поводу жилья и по поводу оплаты их труда, они будут решаться, соответственно, по мере поступления, скажем так. Вот. Но есть еще, соответственно, другие вопросы, которые мы будем тоже выносить в нашем совете. Это организация досуга молодых, соответственно, и поддержка их общих интересов. Таксама на сустрэчы абнавілі і маладзёжны савет пры маладзечанскім райкаме прафсаюза работнікаў адукацыі і навукі. Кожны з педагогаў можа ўнесці свае прапановы наконт таго, як вольны час настаўнікаў зрабіць больш разнастайным і цікавым. Туры выхаднога дня, велапаход па знакавых мясцінах края, адна-двухдзённы адпачынак у санаторыях — гэта няпоўны спіс ініцыятыў ад настаўніцкай моладзі. Дапаўняць яго, між іншым, магчыма на працягу ўсяго календарнага года у суполцы месенджера Viber. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ.